Рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. Праваабаронцы цэнтру «Вясна» паведамляюць, што удзельнікам пратэсту 2020-го пачалі мяняць крымінальны артыкул. Цяпер іх пераследуюць за ўдзел не ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак, а ў масавых закалотах. Згодна з адпаведным крымінальным артыкулам беларусам можа пагражаць ад 5 до 15 гадоў за арганізацыю масавых закалотаў і ад 3 до 8 за ўдзел у іх. Змена пакарання, мяркуюць праваабаронцы, звязаная з тым, што з некаторых акцыяў пратэсту мінула ўжо 5 гадоў, і тэрмін даўніны распаўсюджанага 342 артыкулу скончыўся. Цяпер жа ўлады маюць права судзіць людзей нанова. Праваабаронцы заклікаюць паклапаціцца пра сваю бяспеку, у тым ліку лічбавую, выдаліць пратэставыя здымкі з усіх гаджетаў, ды не захоўваць у тэлефонах іншай небяспечнай інфармацыі. У фондзе салідарнасці Байсола павялі, як размяркуюць грошы, сабраныя на дапамогу палітвязням, вывезеным пасля вызвалення ў Літву 11 верасня. За некалькі дзён беларусы пералічылі 111 тысячаў еўраў, амаль у 2,5 разы больш, чым планавалася. Першапачатковая сума збору складала 50 тысячаў еўраў. Менавіта гэтую квоту, як паведамляюць у фондзе, і падзеляць сярод вызваленых 11 верасня. Астатнія грошы застануцца ў рэзерве Байсол для наступных палітвязняў, якія ў будучыні выйдуць на свабоду. Таксама ў фондзе зазначаюць, што 31 палітвязень, вызвалены 11 верасня, ужо атрымаў па 1000 еўраў ад міжнароднага гуманітарнага фонду. Актывіст партыі «Народная грамада» Сергей Спарыш, які быў сярод 52 палітвязняў, у эфіры студыі «Белсад» прыгадаў пра момант сустрэчы з Мікулам Статкевічем у СІЗА напярэдадні вызвалення. Когда я вошел в камеру СИЗО и услышал про себя легкое напоминание из уст Николая Викторовича, увидел его, я не удержался и крикнул «живой», потому что я не был уверен, что он жив. Эти 2 года и 7 месяцев вообще никакой информации не было. Каждый раз, когда я пытался узнать с Волей, что же там происходит, я спрашивал, как дядя Коля, и мне говорят, ничего не известно. 2 года и 7 месяцев. Поэтому сейчас они тоже будут пытаться скрывать эту информацию. И все, кто могут, должны давить на власти. Кроме того, я хотел бы еще раз поднять вопрос о медицинской помощи. Николаю Викторовичу необходима медицинская помощь, потому что у него есть определенные проблемы, в частности, с сердцем. И один из самых распространенных методов воздействия на политических противников у режима Лукашенко – это не давать лекарства. Расійскія войскі пасля вучэнняў «Захад-2025» у поўным складзе вярнуліся з тэрыторыі Беларусі ў пункты сталай дыслакацыі. Такую ацэнку агучыў спікер дзяржаўнай памежнай службы Украіны Андрэй Дэмчынка. Піша выданне РБК «Украіна». Днямі пра гэта ж заяўляла і Міністэрства абароны ў Менску. Паводле Дэмчынкі, падчас манеўраў і пасля іх памежнікі не зафіксавалі ніякай актыўнасці каля ўкраінскай мяжы, а ўсе дзеянні лакацыі вучэнняў адбываліся ў глыбіні тэрыторыі Беларусі. Разам з тым, адзначыў Андрэй Дэмчынка, нягледзячы на заканчэнне вучэнняў «Захад-2025», кірунак мяжы з Беларусю застаецца для ўкраінскага боку прыярытэтным для бяспекі на ўзроўні з мяжой Расіі ды лініі фронту. Таму памежныя групы і падраздзяленні выведкі, а таксама Міністэрства абароны і памежная служба актыўна сачылі за развіццём абстаноўкі. На фоне вучэнняў «Захад-2025», што праходзілі з 12 да 16 верасня, з Расіі ў Беларусь паступілі вялікая партыя боепрыпасаў. Інфармацыю апублікавала супольнасць чыгуначнікаў Беларусі. Пры гэтым аўтары адзначылі, што дастаўка не была звязаная з гэтымі манеўрамі. Паводле супольнасці чыгуначнікаў Беларусі з 1 да 17 верасня ў нашу краіну прыбылі як найменей 2 вайсковыя эшэлоны, што везлі боепрыпасы з арсеналу Міністэрства абароны Расіі. Першы з іх ішоў са станцыі Бутыліцы і прыйшоў на станцыю Асіповічы-1. У 5 з 11 вагонаў былі выбуховыя матэрыялы агульнай масу каля 300 тоннаў. Другі эшэлон на 20 вагонаў прыбыў на станцыю Цэнтраліт у Гомлі са станцыі Кужэнкіна. У 14 вагонах былі выбуховыя матэрыялы на прыблізна 1000 тоннаў. Паветраная прастора Даніі і Нарвегіі была парушаная невядомымі дронамі. У звязку з гэтым аэрапорты Капенгагену і Осла спынялі сваю працу на некалькі гадзінаў.
Мінімум 4 беспілотнікі заўважылі над аэрапортамі Капенгагену блізу 9 гадзіны вечара. У выніку 35 рэйсаў перанакіравалі ў іншыя аэрапорты. Праз некалькі гадзінаў яшчэ адзін дрон зафіксавалі над аэрапортам Гардермоен у Осла. Пазней там затрымалі 2 грамадзянаў Сінгапуру, імаверна датычных да запуску БПЛА. Цяпер паліцыя абедзвюх краінаў праводзіць расследаванне, падчас якога спрабуюць ідэнтыфікаваць беспілотнікі, а таксама зразумець, ці ёсць сувязь паміж двума інцыдэнтамі. Доўгі час правакацыі Расіі заставаліся без адпаведнай увагі, а заміж прабачэнняў Масква толькі хлусіла. Гэткую заяву міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі зрабіў падчас паседжання Рады бяспекі ААН, што прайшло на запыт Эстоніі, ды запэўніў, што Захад не дазволіць сябе запалохаць. I have only one request to the Russian government. У мяне толькі адна просьба да расійскага ўраду. Калі яшчэ адна ракета або самалёт увойдуць у нашу паветраную прастору без дазволу, наўмысна або памылкова і будуць збітыя, а абломкі ўпадуць на тэрыторыю НАТО, калі ласка, не прыходзьце потым сюды скардзіцца. Апошнім часам правакацыі з боку Расіі ў небе над краінамі НАТО пачасціліся. 19 верасня расійскія самалёты парушылі паветраную прастору Эстоніі і польскай свідравальнай платформы ў Балтыцы. А ў ноч на 10 верасня ў Польшчу заляцелі 19 расійскіх беспілотнікаў. Для іх збіцця польскае камандаванне падымала ў неба авіяцыю. Стан нумарнога фонду беларускіх гасцініцаў ёсць самой вострую праблемою для турыстычнай галіны. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання заявіў старшыня нацыянальнага агентства турызму Дмітрий Морозов. У нас и бывают гостиницы с расценками 25 рублей за ночь, но с удобствами на этаже. То есть это большой пласт гостиниц, относящихся к жилищно-коммунальному хозяйству. И, конечно, они чаще всего находятся в не самых популярных регионах. Паводле Дмітрия Морозова праводзіць рэновацыю нумарнога фонду можна было б з прыбыткаў гасцініцаў. Аднак тут чыноўнік акрэсліў праблему. Бо калі гасцініца пустая, то няма і грошэй на рамонт. А калі запоўненая больш чым на 85%, то падтрымліваць нумарны фонд у належным стане немагчыма. Раней пра беларускія гасцініцы выказваўся Лукашенко. Ён заклікаў пазбавіцца ад прусакоў у гэтых аб'ектах, каб у Беларусь паехалі турысты. У Заслаўі не сціхае гісторыя з кватэраю, што поўная пацукоў. Жыхары аднаго з шматкватэрных дамоў ужо больш за паўгода пакутваюць ад суседа, які трымае ў кватэры 200 гэтых хатніх гадаванцаў. У траўні да мужчыны прыязджалі валанцёры, якія вынеслі з кватэры каля 300 пацукоў. Аднак паводле жыхароў у пад'ездзе дагэтуль адчуваецца моцны пах. Ноччу чутно шамаценне за сценамі, а некаторыя баяцца за здароўе дзяцей. Пасля зваротаў людзей у мясцовы гарвыканкам з патрабаваннем пазбавіць дом ад грызуноў на месца выехалі чыноўнікі. Гаспадар кватэры не адчыніў ім дзвярэй, аднак заявіў, што інфармацыя пра сотні пацукоў ягонай кватэры гэта лухта. Маўляў, ён мае каля 200 дзесяткаў асобінаў і ўжо паскардзіўся ў міліцыю на валанцёраў і суседзяў за дэзінфармацыю. Гатовыя да працы і абароны. У фэйсбуку Белсату вы можаце паглядзець, як выглядаюць трэнаванні народнага апалчэння ў Гомельскай вобласці. Кадры такіх вучэнняў пакажам і ў нашым эфіры. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Я на гэтым з вамі развітваюся, захвочваю ставіць падабайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем у выпадку, калі гэта для вас бяспечна. До сустрэчы ў эфіры.